Вас вітає інформаційна служба телеканала МКТБ. Я Олеся Ушакова. У ефірі новини час мясцовых, галоўнае сёння. Дзейнічай зараз, скажи стоп насіллю у сям'і. 25 лістапада – Міжнародны дзень барацьбы за ліквідацыю гвалту ў адносінах да жанчын. У увазе кіроўцаў 26 лістапада ў Маладзечынскім раёне будзе часова абмежаваны рух. У вёсцы Вязавец запланаваны следчы эксперымент. Пра шахты і шахцёраў у гарадской бібліятэцы адкрылася выстава маладзечынскага фотографа Александра Салагуба. Дзейнічай зараз, скажи стоп насіллю у сям'і. 25 лістапада – Міжнародны дзень барацьбы за ліквідацыю гвалту ў адносінах да жанчын. Згодна статыстычным дадзеным, 70% прадстаўніц прыгожага полу хоць раз у жыцці падвяргаліся фізічнаму насіллю. У Маладзечні адбылася раённая прафілактычная акцыя «Псіханеўралагічны дыспансер», заклікаў жыхароў рэгіёна не замоўчваць праблему і звяртацца за дапамогай да спецыялістаў. У сям'і, дзе ёсць насілле, сям'і насамрэч няма. У гэтым упэўнены ўдзельнікі мерапрыемства. Падтрымаць акцыю, што развярнулася ў цэнтры горада, прыйшлі прадстаўнікі Маладзечынскага райвыканкама, дэпутацкага корпуса, сілавых структур, кіраўнікі гарадскіх арганізацый і прадпрыемстваў. Когда девочка вырастает, каждая мама желает, чтобы ее дочь была счастливой. И когда замуж выходит, и когда детей рожает, и когда старается, чтобы ее дом был уютным и комфортным. Но, к сожалению, наша Маладечная не исключение. Есть сегодня женщины, которые подвергаются насилию, оскорблению в семье. Поэтому хотелось бы, чтобы такая акция проводилась только в знак того, что были такие проблемы, а не в знак того, что они существуют. Проводится большая профилактическая работа на защиту женщин. И Маладечинский РОВД, Маладечинский РТЦУН, и учреждение здравоохранения, центральная больница, в частности психоневрологический диспансер, делают свой вклад. К нам обращаются женщины. Это не огромное количество. За последних 3 месяца работы, согласно нашим данным, это было 12 женщин. Насколько мне известно, Маладечинский РОВД выдает защитное предписание, и эта цифра колеблется где-то в пределах 300 за этот год. Женщина, которая переживает насилие, может обращаться как в Маладечинский РОВД, как в Маладечинский районный территориальный центр социального обслуживания, так может обращаться и в психоневрологический диспансер. Но вообще есть сейчас возможность обращаться по адресу Галицкого, 25. Там открыты 2 пункта консультаций для женщин, перенесших насилие, и для детей. Арганізатары прапанавалі гараджанам наліць ваду ў кубкі і тым самым выказаць межы сваіх пакутаў і болю. Узровень вады і колькасць адмоўнага вопыту ў сямейных адносінах. Кубкі напоўнены па-рознаму. У некаторых вада на самым дне, у іншых налітая да краёў. Удзел у акцыі прынялі некалькі дзесяткаў маладзечынцаў. Насилие в семье – это очень страшно. И не то, что у меня, слава богу, он говорит, налейте столько, сколько у вас было. Я говорю, знаете, что у меня не было, я-то с таким никогда не сталкивалась, не дай бог никому столкнуться с таким. Поэтому чисто символически, может быть, за каких-то знакомых слышала где-то. Но мне бы не хотелось, чтобы эти кружки были наполнены. Семья – это как бы люди, которые собрались существовать, продолжать свою жизнь, развиваться, куда-то стремиться. Есть люди, которые любят друг друга, у них есть ребенок. Опять же, они должны уделять больше внимания ребенку. Когда появляется насилие, появляется разрозненность семьи. Опять же, и все, семья может развалиться на этом. Штомесячна ў нашай краіне цяжкіх цялесных пашкоджанняў памірае да 40 чалавек. Кожны дзень у сярэднім рэгіструецца 1 забойства і 3 цяжкіх цялесных пашкоджанні. Складана паверыць, але больш за чвэрць з іх здзяйсняюцца блізкімі людзьмі. Многія жанчыны не надаюць належнага значэння дзеянням агрэсара і не звяртаюцца за дапамогай да спецыялістаў. А тым не менш, згодна статыстычным дадзеным, у 95% выпадкаў, калі насілле ўжо было, яно паўторыцца. І не раз. Есть семьи, которые, переживая факт домашнего насилия, могут сохранить семью при условии того, что непосредственно сам мужчина будет работать над этой ситуацией, будет справляться с ней, и женщина готова дать ему второй шанс. Но, как правило, если факт насилия существует, то он будет повторяться. Это инциденты, которые повторяются в жизни. И, в принципе, семьи, которые живут в долгосрочном домашнем насилии, для них это становится семейным сценарием. И как не трагично, но дети, проживающие в таких семьях, они потом все это переносят на собственные семьи. Если мы будем говорить о детях-мальчиках, то это, как правило, либо будущие агрессоры,
как правило, в 80% случаев, если это девочки, то это будущие жертвы, которые в цикле агрессивности, в цикле насилия живут все свое детство. И они бессознательно ищут себе партнера в будущем такого же агрессора, каким был их отец. За няпоўны бягучы год у Маладзечынскім раёне 7 жанчын ахвяр домашняга насилля пражывалі ў крызісным пакоі тэрытарыяльнага цэнтра сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва. Сітуацыю, у якіх яны апынуліся крытычныя, што адбываецца ў сям'і за зачыненымі дзвярыма кватэры, ведаюць толькі яе члены, а колькі пацярпелых дакладна ніхто не ведае. Але важна памятаць, што кожны мае права жыць шчасліва і спакойна. Кожны мае права на дом без насилля. І, магчыма, надышоў час дзейнічаць зараз. Алеся Ушакова, Алексей Андреевский, МКТБ. Размова ўлады з народам працягваецца. У гэту суботу 30 лістапада на сувязь з жыхарамі Маладзечынскага рэгіёна выйдзе намеснік старшыні Маладзечынскага райвыканкама Лукоўская Алеся Александровна. Яна курыруе пытанні сацыяльнай сферы і ідэалагічнай працы. Прамая тэлефонная лінія пройдзе з 9 раніцы і до 12 дня по тэлефоне 77 78 58. Разобраться ў сітуацыі і дапамагчы 28 лістапада ў чацвер адбудзецца рэспубліканскі прафсаюзны прыём грамадзян. Прававы інспектар працы Федэрацыі прафсаюзаў Беларусі Апанасенко Геннадзій Васильевич, а таксама супрацоўнікі пракуратуры выслухаюць грамадзян і дапамогуць у вырашэнні пытанняў. Прыём будзе праходзіць у цэнтралізаванай клубнай сістэме горада Маладзечна па вуліцы Лебава-Роменская, 71 з 10 раніцы і до 12 дня. Папярэдні запіс па тэлефонах, якія вы бачыце на экране. Увазе кіроўцаў 26 лістапада ў Маладзечынскім раёне будзе часова абмежаваны рух. У вёсцы Вязавец запланаваны следчы эксперымент. Працягнецца ён з 20 гадзін і да паловы 10 вечара на 6-м кіламетры аўтамабільнай дарогі Р-56 Маладзечна-Воложын. Эксперымент праводзіцца па факце дарожна-транспартнага здарэння. Тут увечары 2 лістапада адбылася аварыя са смяротным зыходам. Жыхар горада Маладзечна 1984 года нараджэння, кіруючы аўтамабілем «Мерседес», здзейсніў наезд на пешахода. Жыхар Маладзечынскага раёна 1976 года нараджэння пераходзіў праезную частку дарогі злева направа па ходу руху аўтамабіля паблізу абазначанага пешаходнага перахода. Ад атрыманых траўмаў ён памёр на месцы здарэння. У сувязі з правядзеннем следчых дзеянняў рух усіх відаў транспартных сродкаў у абодва накірункі. Горад Маладзечна і горада Воложына на паказным участку будзе часова абмежаваны. Дзяржаўтаінспекцыя Маладзечна просіць вадзіцеляў з разуменнем ставіцца да гэтых абставін і рэкамендуе загадзя планаваць час і маршрут паездак, каб не патрапіць у затор. Задымленне з эвакуацыяй. Перад выхаднымі на мінулым тыдні ў Маладзечынскі гранц паступіла паведамленне пра ўзгаранне ў магазине «Еўраопт» па вуліцы Будаўнікоў. До месца здарэння было накіравана 9 адзінак тэхнікі. Сіламі адміністрацыі эвакуіравана 80 чалавек, пацярпелых няма. Выратавальнікі ўбачылі нязначнае задымленне ўнутры магазина і выявілі, што ўнутры печы для выпякання хлебабулачных вырабаў адбылося загаранне адкладання ўнутры дымахода. Прычына здарэння ўстанаўліваецца. Разглядваемая версія інцыдэнту – тэхнічная няспраўнасць прамысловага агрэгата. Супрацоўнікі МНС нагадваюць усім аб абавязковым выкананні правіл пажарнай бяспекі як дома, так і на прамысловых аб'ектах. Дзень супрацоўнікаў сельскай гаспадаркі адзначылі беларускія аграрыі. Іх праца не ведае ні выхадных, ні святаў. Нельга адкласці надоі да панядзелка ці спыніць уборку ўраджая. Маладзечынскіх перадавікоў, дзякуючы якім на прылаўках крам ёсць хлеб, малочная мясная прадукцыя, ушанавала кіраўніцтва райвыканкама. Узнагароды атрымалі лепшыя сельгасработнікі раёна. Закончила аграфак і прыйшла сюды на працу. Мясцовая і хімоўская, вярнулася ў свае родныя края. Працавала і аграномам, смінаводам, і аграхімікам, і дыспетчарам з 2000 года галоўны аграном. Лічу гэту ўзнагароду не толькі як сваю, як усяго нашага калектыва за цудоўныя паказчыкі, за высокія ўраджаі. У гэтым годзе Маладзечынскі раён заняў другое месца ў абласных дажынках за дасягненне высокіх паказчыкаў на ўборцы ўраджаю зерневых і зернебабовых культур. 72 тысячы тонн зерня пры ўраджайнасці 40 цэнтнераў з гектара намалочана нашымі аграрыямі. Лепшых вынікаў па вытворчасці зерня дасягнулі гаспадаркі Хоўхлава і Гарадзілава. Па нарыхтоўцы кармоў у лідэрах Гарадзілава і Дубрава. У раёне прыбрана 9 тысяч тонн кукурузы, амаль 100 тысяч тонн цукровага бураку. Ужо завершаны ўсе палявыя працы, выбрана бульба і іншыя гародніны.
узгоднена. Свою значнасць у аграпрамысловым комплексе района не саступае і галіна жывёлагадоўлі. За 9 месяцаў бягучага года гаспадаркі рэгіёна надаілі 47,5 тысяч тонн малака. Немалаважны ўнёсак у развіццё маладзечаншчыны робяць і перапрацоўчыя прадпрыемствы. Залаты фонд сельскагаспадарчай галіны – гэта яе сумленныя і працолюбівыя работнікі. В этот праздничный день, как всегда, мы подводим итоги уходящего сельскохозяйственного года. Благодарим всех, кто добился заметных результатов в труде. Можно с уверенностью сказать, что завершены основные полевые работы 2019 года. Нынешний аграрный сезон для сельхозпредприятий нашего района выдался непростым. Погода преподносила сюрпризы и вносила свои коррективы в наши планы. И только благодаря технологическим и организационным решениям наш район достиг определенных результатов. Уважаемые труженики агропромышленного комплекса, работники и ветераны, примите самые искренние теплые пожелания в честь праздника. Пусть на ваших усталых лицах чаще расцветает улыбка. Пусть труд приносит вам радость и уверенность в завтрашнем дне. Уважаемые коллеги, от всего сердца еще раз поздравляю вас с профессиональным праздником. Желаю вам, посвятившим свою жизнь родной земле, работать так же упорно и самоотверженно, не опуская рук и искренне радоваться результатам своего труда. Пра шахты і шахцёраў у гарадской бібліятэцы філіяле нумар 1 па вуліцы Будаўнікоў адкрылася выстава маладзечанскага фатографа Александра Салагуба. Тэматыку аўтар ведае больш чым дасканала. Сам 13 год адпрацаваў у шахтах Донбаса. А самае складанае было пранесці фотоапарат пад зямлю. 45 чорна-белых здымкаў, 45 адкрыццяў пра адну з самых цяжкіх прафесій на планеце. Між іншым, бацька Александра Салагуба шахцёрам адпрацаваў без малога 30 год. Спачатку ў Францыі, потым у Савецкім Саюзе. На адкрыцці выставы аўтар расказаў шмат цікавых фактаў пра работу пад зямлёй. На пачатку шахцёры працавалі па 8 гадзін, а пасля зрабілі па 6. Абедзеныя перапынкі не прадугледжваліся. Спускі ўніз ад 250 метраў до 1200. Фотовыставу аўтар прысвяціў сваёй сям'і. У канцы 2014 года з яго работамі пазнаёміліся французы ў Алесе, горадзе дзяцінства Александра Салагуба. В шахте самая тяжкая работа – это в забое по добыче угля и на проходке. Но те, которые работают и слесаря там, электрики и слесаря по механизмам, они тоже работают, и у них тоже тяжкая работа. Раньше работало 3 смены угольных, а потом уже при Брежневе стали работать по 6 часов, 4 смены угольных. На гэтым выпуск завершаны. Наступны агляд падзей ужо заўтра о 19 гадзіне. Добрых навін і да сустрэчы.